Арсеній Зяновенко – навучэнец Гомельскага аграрна-прамысловага каледжа. Малады чалавек упэўнены, што дрэннае надвор'е не перашкода працаўніку сяла, а таму працягвае практыку з трактарам. Юны механізатар марыць пайсці па бацькоўскім стапам і працаўладкавацца ў адной з гаспадарак Будакашалёўшчыны. В поле был, научился управлению большими агрегатами, работу с культиваторами, плугами и вождению тракторами. В будущем планирую пойти по стопам отца, стать механизатором и управлять тракторами. Па ўстанове адукацыі рыхтуюць трактарыстаў-машыністаў розных катэгорый. Тэарэтычны блок па ваджэнню пачынаецца з першага курса. Вывучаюць класіфікацыю, канструкцыю трактароў і прынцыпы работы. З другога курса пачынаецца практыка і вытворчае навучанне. Перад накіраваннем на прадпрыемства здаюць іспыт. Сдают экзамен на получение временного удостоверения тракториста категории С. Для чего это делается? Для того, чтобы дети, когда придут на предприятие, они могли не только смотреть, но и практически они могли осуществлять вождение и ездить на различные техники. Профессии, по которым обучаются ребята, это трактористы, машинисты сельскохозяйственного производства категории ЦДФ, это водители автомобиля категории С, и слесаря сельскохозяйственных машин и оборудования. Ну, это то, что касается именно механизаторов. На третьем курсе, вот в настоящее время, они уже находятся на сплошной производственной практике, как в сельскохозяйственных предприятиях, так и в других отраслях экономики. Апошнія змены ў закон аб дарожным руху дазволяць навучэнцам кіраваць камбайнамі і трактарамі з 17 гадоў. Дзякуючы інавацыі, маладыя аграрыі змогуць прымаць удзел у пасяўных і уборачных ужо пасля другога курса. Я выбрал эту профессию, потому что она относится к числу востребованных, и вакансии есть практически на всех промышленных, сельскохозяйственных, дорожно-ремонтных предприятиях. Поступил в этот колледж именно потому, что здесь можно получить базовые навыки вождения, которые в дальнейшем помогут. Зніжэнне ўзросту для атрымання правоў на кіраванне сельгастэхнікай было разгледжана на заканадаўчым узроўні ў канцы студзеня. Змяненні ўступяць у сілу з 16 красавіка бягучага года. Алеся Заяц, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».